Добрый день, уважаемые сябры! Мы працягваем знаёміць вас з матэрыяламі нашай выстаўкі «Шаршна класіка», якая адкрылася ў Дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі Якуба Коласа. Сегодня мы хотим вам показать цікавыя графічныя работы, арыгіналы, на якіх можна ўбачыць класіка беларускай літаратуры Якуба Коласа. Мы іх вырашылі таксама аднесці да жанру шаржаў, таму што гэта сяброўскія замалёўкі вядомага рускага паэта, перакладчыка твораў Якуба Коласа на рускую мову Сергея Мітрафановича Гарадзецкага. Намаляваныя яны былі Гарадзецкім у 40-е гады падчас прыбывання Якуба Коласа ў гасцініцы «Москва». Таму мы і можам убачыць цікавы фотаздымак, на якім Сергей Гарадзецкі, Якуб Колас і іншыя беларускія пісьменнікі сабраліся разам. Работы вельмі цікавыя, арыгінальныя, і на іх Якуб Колас таксама выглядае неяк так незвычайна і, можна сказаць, часам па-сяброўску смешна. Яшчэ адзін шарж, які б нам хацелася б вам паказаць, гэта сяброўскі шарж «Цуд на Нёмане» беларускага мастака-графіка Дмітрыя Мікалаевіча Красільнікава. Гэты шарж выйшаў у часопісе «Полымя» і быў прымеркаваны да выхаду ў друку паэмы Якуба Коласа «Рыбакова хата». Да гэтага шаржа ёсць цікавыя вершаваныя радкі. Там іншыя цягалі маляўку з шумным гоманам, закінуў сеть у хвалі рыбак стары над Нёманам. І вось рукой умелую ён цягне хату цэлую. Яна далёка свеціць ваконцамі вясёлымі, яна не тоне ў леце і не гарыць у полымі. Вось гэта адзін з тых шаржаў, на якіх прадстаўлены не толькі Якуб Колас, аднак яшчэ ёсць і адсылка да яго твора, да паэмы «Рыбакова хата». Наступны шарж, які б мы хацелі вам паказаць, гэта сяброўскі шарж на Якуба Коласа, савецкага графіка, карыкатурыста Іосіфа Ігіна. Гэта мастацкая работа выйшла ў перыядычным друку і была прымеркавана да другога ўсесаюзнага з'езда пісьменнікаў, які адбыўся ў 1954 годзе. Трэба адзначыць, што Іосіф Ігін з'яўляецца вядомым савецкім графікам, карыкатурыстам, які супрацоўнічаў з многімі часопісамі. Ён таксама аўтар некалькіх кніг. Адну з іх можна таксама ўбачыць на нашай выстаўцы. Гэта кніга «Дзействующие лица» з сямейнага архіва нашчадкаў Якуба Коласа. Моя маці Марыя Міцкевіч расказвала, што ў дзяцінстве яны вельмі любілі пагартаць гэтую кнігу, бо там вельмі многа смешных шаржаў, карыкатур на вядомых дзеячаў культуры. У такой жа кнігі выйшаў і шарж на Якуба Коласа, сябар Іосіфа Ігіна Барыс Святлоў напісаў да гэтага шаржа невялікі эпіграф ці вершаваныя радкі. Уже давно решен вопрос, что он и колос, и колос. Мы таксама можам убачыць Якуба Коласа, які выступае на другім усесаюзным з'ездзе, вельмі рэдкае фота. Ну, а таксама хацелі б сказаць, што Іосіф Ігін быў знаёмы з Якубам Коласам асабіста, захаваліся яго ўспаміны, у якіх ён расказвае, як сустрэў Коласа у рэстаране гасцініцы, калі пайшоў туды разам са сваімі сябрамі беларускімі пісьменнікамі. Ён успамінае, што яны ўбачылі, як Колас нешта падымае з пола, і бачылі, што гэта быў кавалачак хлеба. І калі нехта з беларускіх пісьменнікаў падышоў да Коласа і сказаў яму, што Константин Михайлович, чаму вы так себе затруднілі, ён казаў па-руску,
На столе хапае хлеба, на што Якуб Колас адказаў, што да хлеба ён заўсёды ставіўся з павагай і ведае, які гэта цяжкі труд, цяжкая праца простага чалавека, простага селяніна, хлебароба. Таму ён заўсёды з павагаю ставіўся да хлеба. Вось такая цікавая гісторыя. Іосиф Егін таксама расказваў аб тым, што яго беларускія сябры расказвалі, што ў Коласа каля яго сядзібы расце дзелянка жыта, якую ён сам пасадзіў, што Колас любіў рабіць невялікія букецікі з каласкоў і дарыць розным людзям. Вось такія цікавыя ўспаміны. Таксама нам бы хацелася паказаць яшчэ адзін шарж, гэта групавы шарж беларускага мастака Яўгена Маркавіча Ганкіна. Ён выйшаў у часопісе «Вожак» і адразу шарж на групу беларускіх пісьменнікаў. Мы можам убачыць не толькі Якуба Коласа, але і Броўку, Глебку, Куляшова, ну і іншых беларускіх пісьменнікаў. Вось цікава, што Яўген Маркавіч Ганкін таксама быў асабіста знаёмы з Якубам Коласам, і ў фондах нашага музея захоўваецца графічны малюнак, які датуецца 1995 годам, але зроблены па ўспамінах мастака аб іх сустрэчы з класікам у 30-е гады. Мы таксама хацелі б вам прадставіць некалькі шаржаў, якія былі падараваны Дзяржаўнаму літаратурна-мемарыяльнаму музею Якуба Коласа на яго юбілей, на 60-годдзе. Падарыў гэтыя мастацкія работы Олег Іванович Карпович, графік, карыкатурыст, аглядальнік і супрацоўнік газеты СБ «Беларусь сёння». Колас на іх выглядае незвычайным, весёлым, аднак мне б хацелася спыніцца на вось гэтай мастацкай працы, дзе Якуб Колас паказаны разам з Васілём Петровічым Шаранговічым. Гэтая праца была створана на юбілей мастака, які з'яўляецца ілюстратарам многіх твораў Якуба Коласа. Найбольш мне падабаецца яго ілюстрацыі да паэмы Якуба Коласа «Новая зямля». Ну і яшчэ адзін шарж. Шарж адразу на 3 беларускіх паэтаў. На ім мы бачым Якуба Коласа, Янку Купалаў, якія па-сяброўску паклалі рукі на плечы беларускаму паэту, публіцысту, земляку Якуба Коласу Міколі Адаму. Ён аўтар такіх вершаваных радкоў: «Калі сэрца туго і шчымела, бо яму святла не хапала, да мяне заходзіў нясмела летуценнік Янка Купала. Калі я, прыгнечаны нечым, забываўся на ўласны голас, мне расправіць прыходзіў плечы па-бацькоўску Якуб